горада Мінска. Ліза, які твой самы любімы твор па беларускай літаратуры? Увогуле, мне падабаецца лірыка Янкі Купалы, але ў прыватнасці мой самы любімы твор — гэта яго верш «Спадчына». А, так мы ж яго нядаўна вучылі на ўроку беларускай літаратуры. Цікава, а ці памятаюць яго нашы аднакласнікі? Ад прадзедаў спакон вякоў мне засталася спадчына, паміж сваіх і чужакоў яна мне ласкай матчынай. Аб'ем баюць казкі сны, насенне і каталі, і ў лесу шэлест верасны, і ў полі дуб апалены. Аб ёй мне будзе ўспамін на ліпе бусел клёкатам. І той стары амшалы тын, што лёг ля вёсак покатам. І тое нуднае ягнят влияние зов на пастбище и как моральный громад на могилу пастбища. І ў белы дзень, і ў чорную ноч, як уся шарабыё гледзі. Ці гэта скарб не збудуеце грош, ці трутнем ён не з'едзе. Нашу яго ў жывой душы, як вечны цветаш полымя, што сярод цемры і глушы не цвеціць між вандоламі. Жыве з ім дума іх сям'я, і сніцца ім сны нязгодныя. Завецца ж спадчына мая ўсяго старонкай роднай.